Вялікая вада ўжо ў 11 раёнах Беларусі. Высокапастаўленага сілавіка пасадзілі на 14 гадоў. Падчым тюльпаны перад 8 сакавіка і на якія праблемы больш за ўсё скардзяцца беларусы. Гэта праграма Белсат онлайн і мы пачынаем. Сёння ўначы ў Менску адбылося сур'ёзна дарожна-транспартавае здарэнне. На скрыжаванні вуліцаў Гурскага і Панамарэнкі 36гадовы кіроўца тралейбуса збіла жанчыну, якая пераходзіла дарогу па пешаходным пераходзе. Паводле папярэдняй інфармацыі ДАІ тралейбус паварочваў налева, а жанчына ішла на зялёнае святло. Кіроўца не дала ёй перавагі ў руху. У выніку наезду 50гадовую пацярпелую тэрмінова даставілі ў шпіталь для абследавання. На месцы ДТЗ працавалі прадстаўнікі фрунзенскага РУС. Будьце пільныя, асабліва ў цёмны час. А ўчора сур'ёзнае ДТЗ адбылося на трасе Р-23. 25гадовы кіроўца КамАЗа праз адцягнутую ад кіравання ўвагу на вялікай хуткасці пратараніў ладу. У выніку сутыкнення 26гадовы кіроўца легкавіка атрымаў траўму і быў шпіталізаваны. У ДАІ Магілёўшчыны падкрэслілі, што менавіта страта канцэнтрацыі сталася прычыну гэтага ДТЗ. Будьце уважлівыя і беражыце сябе. Тым часам беларускія кіроўцы пачалі атрымліваць незвычайныя паведамленні ад МУС. Цяпер камеры фотафіксацыі сочаць не толькі за хуткасцю і наяўнасцю тэхнічнага агляду. Аўтамабілісты дзеляцца скрыншотамі папярэджанняў за размовы праз тэлефон падчас руху. Жыхарка Бабруйску падзялілася інфармацыяй, што пасля атрымання СМС-папярэджання ёй патэлефанаваў супрацоўнік ДАІ і запрасіў на гутарку. Высветлілася, што камера выразна зафіксавала ў жанчыны мабільнік у руках. За такое парушэнне можна атрымаць штраф да 2 базавых велічыняў. Гэта 90 рублёў. Таксама камеры назірання фіксуюць непрышпіленыя рамяні, прычым як у кіроўцаў, так і ў пасажыраў. Парада адна: прышпільвайцеся і адкладайце гаджеты. Менск афарбаваўся ў яркія колеры. Да 8 сакавіка засталіся лічаныя дні і вуліцы гораду патанаюць у тюльпанах. Гандлёвыя пункты з'явіліся паўсюль, ад знакамітай Камароўкі да спальных раёнаў. Сёлета за адзін тюльпан просяць ад 4 да 6 рублёў. Акрамя іх у пунктах з'явілася пушыстая мімоза. Для тых, хто хоча нечага больш трывалага, прапануюць веснавыя кветкі ў гаршочках. Пакуль вялікага ажыятажу і чэргаў няма, але гэта зацішша перад бурай. Ужо заўтра цэны могуць скокнуць яшчэ вышэй. Вясна ў Беларусі пачалася з сур'ёзных выпрабаванняў. На сёння ратавальнікі зафіксавалі падтапленні ў 11 раёнах краіны. Вада ўжо зайшла ў 16 прыватных дамоў і затапіла амаль 40 падворкаў. МНС працуе ў рэжыме павышанай гатовасці. Самая складаная сітуацыя на Гарадзеншчыне. Там пацярпелі адразу 7 раёнаў, не нашмат лепш у Менскай вобласці. Пры гэтым узровень вады ў рэках стабільна прырастае, месцамі да 28 сантыметраў за сотні. На буйных рэках усё яшчэ захоўваецца лёд таўшчынёю да 40 сантыметраў. Б'юць трывогу і эпідэміёлагі, бо паводка гэта не толькі сапсаваная маёмасць, гэта рызыка забруджвання калодзежаў. Больш за тое, ратуючыся ад вады, ў дамы масава лезуць грызуны, якія пераносяць небяспечныя хваробы. Спецыялісты заклікаюць жыхароў падтопленых зонаў піць толькі бутыляваную ваду і быць пільнымі. Белгідрамет папярэджвае, сёлетняя паводка будзе небяспечнейшая, чымся за мінулыя гады. Пад асаблівым кантролем масты і дамбы. Калі вада падыходзіць да вашага дому, загадзя перанясіце каштоўныя рэчы і адключыце электрычнасць. 5 сакавіка Александр Лукашенко заявіў, што кожную раніцу глядзіць тык-ток і гатовы прымаць там скаргі ад жанчын. Калі хтосьці пакрыўдзіць вас, напішыце мне, я абавязкова адрэагую, паабяцаў ён, хоць раней сцвярджаў, што не мае мабільнага тэлефона. Нягледзячы на рызыку прызнання старонак экстрэмісцкімі, тык-ток стаўся важным каналам зваротнай сувязі для беларусаў. Там людзі адносна свабодна наракаюць на нізкія заробкі, фальшывыя вакансіі, кепскія дарогі, дэфіцыт дактароў і высокія цэны на беларускія яблыкі ды арэнду жытла. У тык-току абмяркоўваюць стан сельскай гаспадаркі, нізкую дысцыпліну і страты. Пры гэтым чыноўнікі часта ігнаруюць звароты. Падрабязней пра тое, на што скардзяцца беларусы ў папулярнай сацыяльнай сетцы, чытайце ў матэрыяле Алеся Наваборскага на belsat.eu. Высокапастаўлены супрацоўнік следчага камітэту Змітрый Даліннік, які ўзначальваў расследаванне ў справе Тутбай, асуджаны на 14 гадоў калоніі. Паводле зеркала былога кіраўніка ўпраўлення фінансавых злачынстваў прызналі вінаватым у атрыманні хабару ў асабліва буйным памеры.
Цяпер да лінік у калоніі нумар 3, вядомай як Віцьба, паведамляецца, што асуджаны сілавік трапіў у атрад, дзе адбываюць пакаранне пераважна паводле наркатычных артыкулаў. Гэта часта выкарыстоўваецца адміністрацыяй як спосаб ціску на былых службовых асобаў. Далінніка затрымалі яшчэ ў канцы 2022 года разам з супрацоўнікамі ДФР. Паводле розных версіяў гаворка магла ісці пра суму ад 20 да 500 тысяч долараў. Ужо заўтра, 7 сакавіка, раўбічы прымуць традыцыйную менскую лыжню. Чакаецца вялікі наплыў гасцей, таму ДАІ Менскай вобласці настойліва рэкамендуе загадзя абіраць маршруты, каб пазбегчы затораў. Будьте уважлівы, на участках дорогі Р-80, Слобода-Паперня і Р-40, Бараўляны-Лагойск будуць уведзены часовыя абмежаванні для машынаў і пешаходаў. На месцы будзе працаваць аўтаінспекцыя, яе патрабаванні абавязковыя для выканання. Калі вы ўсё ж паедзеце на сваім аўце, пакінуць яго можна будзе на прылеглых вуліцах у вёсцы Аколіца або на прылеглых дарогах каля вёскі Узбор'е. Мінулая канферэнцыя беларусаў і беларусак свету сабрала звыш 200 удзельнікаў 16 краінаў. На ёй вылучылі сотню ідэяў і прапановаў. Чарговая канферэнцыя пройдзе ў Варшаве ў першыя 2 дні траўня. Пра месца і спосаб рэгістрацыі паведамяць пазней. Кіраўніца аб'яднанага пераходнага кабінету Святлана Ціханаўская анансавала 5-ю канферэнцыю беларусаў і беларусак свету. Яна пройдзе 1-2 траўня ў Варшаве. Ціханаўская запрасіла беларусаў і беларусак сустрэцца на канферэнцыі асабіста і ў онлайн-фармаце, каб абмеркаваць актуальныя перспектывы, выклікі і праблемы, што цяпер стаяць перад беларускім грамадствам як за мяжой, так і ў Беларусі. Выпрацаваць эфектыўныя практыкі для ўзаемадзеяння і супрацоўніцтва дыяспараў па ўсім свеце. Папрацаваць разам над вырашэннем актуальных пытанняў і праблемаў, актуалізаваць і падзяліцца паспяховымі практыкамі і напрацоўкамі беларускіх дыяспараў, пабачыць адно аднаго і пашырыць сетку кантактаў між беларусамі па ўсім свеце. З'язджайце, але самастойна. Амбасада Беларусі ў Тэгеране апублікавала зварот да грамадзянаў нашай краіны, якія цяпер у Іране. На 7-й дзень вайсковай аперацыі Ізраілю і ЗША у дыпламатычнай місіі звярнулі ўвагу агулам на сітуацыю на Блізкім Усходзе. Каб пакінуць Іран, беларусам прапанавалі абіраць наземныя маршруты ў Арменію або Азербайджан. Эвакуяваць пасажыраў з Блізкага ўсходу працягвае Белавія. Чарговы вывазны рэйс з Дубаю анансаваны на сёння. Напярэдадні ўвечары самалёт нацыянальнай авіякампаніі даставіў у беларускую сталіцу з Аб'яднаных Арабскіх Эміратаў яшчэ 281 пасажыра. Такім чынам, за гэтыя дні Белавія ўжо вывезла з Дубаю больш за 700 чалавек. Раніцу 5 сакавіка вярнуліся ў Менск 164 пасажыры, якія адпачывалі ў аманскай Салале. У Белавіі таксама адзначылі магчымасць вывазных рэйсаў з Дохі, але калі неба над Катарам адкрыюць. Ужо гэтымі выходнымі 7 і 8 сакавіка беларусы ўбачаць рэдкае спалучэнне планетаў. У вечаровым небе побач апынуцца Венера, Сатурн і Нептун. Найлепшы час для назірання рэдкай астранамічнай з'явы адразу пасля заходу сонца. А на гэтым мы сёння ставім кропку. Беражыце сябе. З вами быў Руслан Ігнатовіч. Пабачымся заўтра.